Добрага ранку! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Лесік адправіўся на канферэнцыю зайчыкаў-разумнікаў, але ўвесь час тэлефануе, таму што хвалюецца, як мы без яго справімся. Вось якраз Лесік і звоніць. Прывітанне, сябар! Ды не хвалюйся, справімся. Лесік! Мы з Патапам столькі цікавага адшукалі! Так што рыхтуйся, сябар, да свайго выступлення і не перажывай. Патап, скажы Лесіку, што ён замінае. Гледачы чакаюць, а тут трэба з ім пагаварыць. Лесік, чуеш? Кася просіць скончыць размову. Кася і ўсе гледачы, між іншым. Усё, бывай, удачы табе, Лесік. Патап, адкладзі тэлефон далей. Зараз настройваемся на хвалю цудоўнага настрою і карыснай інфармацыі. Паехалі! А дакладней, паляцелі! Ого, і куды мы прыляцелі? У Афрыку, у госці да сям'і льва. Сярод кошак гэта самы паважаны прадстаўнік. А ведаеце, леў нікуды не спяшаецца і ніколі не засмучаецца, калі яго называюць і самым лянівым сярод кошак. А так і ёсць. Леў большую частку дня ляжыць і адпачывае. Устаць з канапы, прабачце, з зямлі, яго могуць прымусіць толькі дзве абставіны – голад ці спёка. Калі леў прагаладаецца, ён можа прабегчы за здабычай. А калі афрыканскае сонца пачне прыпякаць бачок, ён павольна перайдзе ў цень і працягне адпачываць. Дарэчы, леў ніколі не адпраўляецца на паляванне ў адзіноце. Разам з ім ідзе ўся яго вялікая сям'я. Маладыя львы, львіцы і нават і львяняты. Дарэчы, ведаеце, колькі зубоў у драпежніка? Роўна 30. І ўсе яны вялікія і вострыя. Але для жавання ежы леў зубамі не карыстаецца. Дзіўна паверыць, праўда? Ён адразу глытае кавалкі ежы. Зубы яму толькі дзеля таго, каб схапіць ахвяру. Але перш чым схапіць кагосьці кіпцюрамі і зубамі, леў пакажа голас. Львіны рык можа нават паралізаваць на некаторы час. Рык настолькі моцны і страшэнны, што будучыя ахвяры заміраюць ад нечаканасці на месцы. А чуецца такі рык на адлегласці да 8 кіламетраў. Яшчэ львы могуць доўгі час абыходзіцца без вады, нават некалькі месяцаў. Ім дастаткова вады, якая знаходзіцца ў ежы. І калі вам здаецца, што львы падобныя адзін да другога, вы памыляецеся. Двух аднолькавых у прыродзе не адшукаць. Як і у людзей, у львоў розныя вочы, насы і выраз твару. Ды і колер поўсці ў іх розны. Ад вельмі светлага, як афрыканскі пясок, да рыжа-чорнага. Кася, як лічыш, мы справіліся з віртуальным падарожжам да львоў? Упэўнена, што справіліся. Але ад Лесіка заўвагі абавязкова паступяць. Не, мы справіліся. Сябры, а вы як лічыце? Вось дзяўчынкі і хлопчыкі гавораць, што мы цудоўна справіліся. А зараз можна трошкі адпачнуць і паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Прапаную пагуляць. Падтрымліваю! Толькі ў што-небудзь вясёлае і разам з тым карыснае. Веру, не веру, тое, што трэба. Увага, увага! Слухайце пытанні і хутка і гучна давайце на іх адказы. Пачакай, Кася, спачатку трэба добра настроіцца. Тады я лічу да 5, і Патап адразу задае першае пытанне. Дамовіліся. 5. Пачынаем мы гуляць. Сябры, слухайце пытанне і адказвайце, верыце ці не. Дык давай ужо, усе настроіліся адказваць. Увага, першае пытанне. Ці верыце вы, што існуе рака, якая ўпадае адразу ў 2 акіяны? Ды што ты? Быць такога не можа. Не веру я ў гэта. Сябры, а вы як лічыце? Існуе? Вы жартуеце? Відаць, сярод нашых гледачоў ёсць аматары геаграфіі. Патап, расказвай, што за рака такая, ідзе яе адшукаць? Запамінайце назву Дель-Кю. Ух ты! Гучыць па-французску. Нічога французскага тут няма. А што ёсць?
Гэта рака, якая цячэ ў Расіі, на самым яе ўсходзе, у Хабаровскім краі. А што значыць назва Дель-Кю? У перакладзе з мовы мясцовых народаў Дель-Кю значыць штаны. Ха-ха! Рака штаны! Вельмі вясёлая назва. Таму што Дель-Кю проста дзеліць сваё рэчышча на дзве часткі. Але пры гэтым яна застаецца адной і той жа ракой. Усё так. Дык вось, адна рака штаніна упадае ў паўночны ледавіты акіян, а другая штаніна ў ціхі. Цяпер веру! Вось гэта дзівосы прыроды. А нашыя гледачы могуць пахваліцца сваімі ведамі на урокі геаграфіі. А зараз я хачу задаць сваё пытанне. Калі ласка, слухаем цябе уважліва. Ці верыце вы, што зараз у нашай праграме будзе мультфільм? Верым. Ха-ха! І гэта правільны адказ. Давайце глядзець. А зараз мы хочам запрасіць усіх нашых гледачоў на конкурс спевакоў. Сядайце зручней. Хто каго пераспявае? Артысты на ўзроўні, таму слухайце і выбірайце лепшага. Прадстаўляю вам першага удзельніка нашага музычнага конкурсу – вяртлявую чаротаўку. Птушка невялікая, нагадвае вераб'я, але голас у яе прыемны. Вяртлявая чаротаўка – знакамітая птушка. У яе гонар і паштовую марку выпусцілі, і аб'явілі птушкай года, і скульптуру усталявалі. А як думаеце, чаму? Таму што гэта вельмі рэдкая птушка. Засталося зусім мала мясцін у Еўропе, дзе яшчэ можа сустрэць чаротаўку. З назвы зразумела, што жыве яна ў чароце. А чарот дзе можна сустрэць? Каля вады, часта ў запалочаных мясцінах. Вяртлявая чаротаўка любіць сяліцца ў нізінных балотах. Але, на жаль, такіх няшмат засталося ў Еўропе. Балоты зарастаюць кустарнікамі, а гэта не вельмі падабаецца птушцы. Напрыканцы жніўня птушкі адпраўляюцца ў вырай. Цэлых 2 месяцы яны ляцяць у Афрыку. За сваё жыццё птушкі 5 разоў бываюць на афрыканскім кантыненце. На пачатку мая чаротаўкі вяртаюцца дадому. Тут ім трэба паспець высядзець яйкі і вырасціць ад 3 до 6 птушанят. А спяць малыя вельмі мала. Кожныя 2 хвіліны просяць есці. Птушанятам яшчэ трэба паспець навучыцца лятаць, каб самастойна адправіцца ў вырай. Прычым у далёкую дарогу птушкі ляцяць паасобку. Яны не збіраюцца ў чараду, як многія іншыя. Прычым ляцяць яны толькі ўвечары і ноччу, а днём шукаюць сабе ежу. А вось спяваюць самцы чаротаўкі. Самкі толькі падсвістваюць, калі адчуваюць небяспеку. А зараз вашай увазе яшчэ адна спявачка – птушка-цвыркун. Асаблівасць у тым, што яе спевы нагадваюць гукі, якія выдаюць цыкады. Цвыркун – сваяк вяртлявай чаротаўкі. А яшчэ птушка-цвыркун вельмі асцярожная, да таго ж рухавая. Вось таму убачыць яе непроста. Яшчэ складаней зрабіць фотаздымак. Любімая справа птушкі – паляванне на насякомых. Дзеля гэтага яна ўвесь час углядаецца ў траву. А калі птушка хоча адпачнуць ад свайго палявання, яна пачынае спяваць. Яе спевы нагадваюць і гукі ручая, і шапаценне травы, і шум ветру. Менавіта такія гукі дактары раяць слухаць, каб быць здаровымі. Вяртлявая чаротаўка ці цвыркун? Чые спевы спадабаліся вам больш? Прыз глядацкіх сімпатый сёння атрымліваюць 2 птушкі і вяртлявая чаротаўка і цвыркун. Віншуем! А зараз прапаную зрабіць невялікі антракт і паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня! Верных сяброў! І не сумуйце, хутка мы сустрэнемся зноў. Я нагадаю, калі гэта адбудзецца. Як і заўсёды зранку у нашым добраранку! І ў падарунак ад нас яшчэ адзін мульцік.